Імя Яму. Бо Ён святло жыцця майго. На пачатак раздадзены проса каляровых спеўніках нумар 6. І для сваёй славы толькі Цябе, Пане, я буду славіць кожны дзень. Я не хачу пашчады, толькі быць побач з Панам, з вуснаў маіх прымі хвалу. Я так хачу спяваць, сваю веліч праслаўляць, я хачу сваю любоў. Спеў проста пустата, я і сэрца няма, найважнейшы толькі ты. Я так хачу спяваць, сваю веліч праслаўляць, я пачуць сваю любоў. Спеў проста пустата, я і сэрца няма, найважнейшы толькі ты. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Божа, будзь для мяне каменнай цвярдыняй, домам прыстанішча майго, каб уратаваць мяне. Бо Ты мая скала і мая цвярдыня, дзеля імя Твайго кіруй мною і вядзі мяне. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Леона, Каляда, 35 гадоў па смерці, каб добры міласэрны Пан прабачыў яму правіны і прыняў у супольнасць усіх святых. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, Deo, Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Божа, Ты хочаш прабываць у сэрцах праведных і шчырых. Учыні, каб мы, дзякуючы Тваёй ласцы, сталі годным месцам Твайго прабывання. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Мудрасці Сіраха. Калі захочаш, захаваеш запаведзі і застанешся верным яго ўпадабанням. Ён паставіць перад табою агонь і ваду, а ты працягні руку сваю да таго, чаго хочаш. Перад чалавекам жыццё і смерць, і што спадабаецца, будзе дадзена яму. Бо вялікая мудрасць Пана, магутная яго ўлада, і ён усё бачыць. Ягоныя вочы над тымі, хто яго баіцца. Ён ведае кожны чалавечы ўчынак. Ён нікому не загадваў быць бязбожным і нікому не даваў дазволу грашыць. І гэта Слова Божае. Дзякуем Пану. Шчаслівыя, хто ходзіць у законе Пана. Шчаслівыя, хто ходзіць у законе. Першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, мы абвяшчаем мудрасць сярод дасканалых, і не мудрасць гэтага свету, ці знікомых князёў гэтага свету, але абвяшчаем мудрасць Божую, схаваную у таямніцы, якую Бог прадвызначыў перад вякамі для славы нашай. Ніхто з князёў гэтага свету не спазнаў яе, бо калі б пазналі, не ўкрыжавалі б Пана славы. Але, як напісана: чаго вока не бачыла і вуха не чула, і што не ўваходзіла ў чалавечае сэрца, тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць Яго. Нам жа Бог адкрыў праз Духа, бо Дух пранікае ва ўсё, нават у глыбіні Божыя. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Благаслаўлёны Ты, Ойча, Пан неба і зямлі, бо Ты адкрыў таямніцы валадарства дзецям. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не думайце, што я прыйшоў адмяніць закон ці прарокаў. Не адмяніць прыйшоў я, але выканаць. Бо сапраўды кажу вам, пакуль праміне неба і зямля, ніводная ёта, ніводная рыска не знікне з закону, пакуль не збудзецца ўсё. Таму, калі хто парушыць адну з гэтых найменшых запаведзяў і навучыць гэтаму людзей, той найменшым называецца ў валадарстве нябесным. Хто ж выканае і навучыць, той вялікі называецца ў валадарстве нябесным. Бо кажу вам, калі справядлівасць ваша не пераўзыдзе справядлівасці кніжнікаў і фарысеяў, то вы не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Вы чулі, што было сказана продкам: не забівай, а хто заб'е, пападае пад суд. А я вам кажу, кожны, хто гневаецца на брата свайго, пападае пад суд. Хто ж скажа брату свайму рака, пападае пад высокую раду, а хто скажа неразумны, пападае пад геенну вогненную. Таму, калі ты прынясеш дар свой да ахвярніка і успомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь там дар свой перад ахвярнікам і ідзі спачатку прымірыся з братам сваім, і тады прыйдзі і прынясі дар свой. Мірыся з праціўнікам тваім хутка, пакуль ты з ім яшчэ ў дарозе, каб праціўнік не аддаў цябе суддзі, суддзя не аддаў цябе слузе, і не ўкінулі цябе ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошні грош. Вы чулі, што сказана: не распуснічай. Я ж вам кажу, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо учыніў з ёю распусту ў сэрцы сваім. Калі правае вока тваё спакушае цябе, вырві яго і адкінь ад сябе, бо лепей табе, каб загінуў адзін з тваіх членаў, чым усё цела тваё будзе кінута ў геенну. І калі правая рука твая спакушае цябе, адсячы яе і адкінь ад сябе, бо лепей табе, каб адзін з тваіх членаў згінуў, чым усё цела тваё пойдзе ў геенну. Сказана: калі хто адпускае жонку сваю, няхай дасць ёй разводны ліст. А я кажу вам, кожны, хто адпускае жонку сваю, акрамя як з прычын распусты, той робіць яе распусніцай. Хто жэніцца з развядзёнай, той распуснічае. Вы чулі, што сказана было продкам: не прысягай фальшыва, а выконвай перад Богам прысягі свае. А я ж кажу вам, не прысягайся наогул, ні на неба, бо гэта пасад Божы, ні зямлю, бо гэта падножак ног ягоных, ні Ерузалем, бо гэта горад вялікага караля. Ні галавой сваёй не прысягайце. Бо не можаце ніводнага воласа зрабіць белым або чорным. Няхай будзе слова вашае «та», «не». Што звыш гэтага, тое ад злога. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Памятаеце, можа, у дзяцінстве так было, што часамі штосьці адбудзецца, пра гэта даведаюцца бацькі альбо нашы выхавацелі якія, і мы ўжо перад гэтым прыбягаем да тых, хто хоча нас пакрыўдзіць альбо хто на нас хоча наложыць якуюсь петыцыю. «Я гэтага не рабіў, я гэтага не ўчыніў», гаварылі. Дык вось гэтыя словы, слухаючы сённяшнюю Евангелію, не вообще не ў модзе, можна сказаць. Чаму? Таму што Езус гаворыць, не трэба зрабіць, каб зрабіць якісьці грэх. Не трэба чыніць, а уже калі глядзіш, уже робіш грэх. Калі думаеш, уже робіш. Калі гаворыш, уже вялікі грэх ёсць. Моцныя словы, якія мы чуем у сённяшняй Евангеліі, гавораць нам сапраўдную праўду, каб мы ў нашым жыцці захацелі у першай чарзе адкрыць, што ў нашым сэрцы. Так, учора перажывалі такі дзень Валянціна, сёння так трошкі пад гэтай Валянцінкі. Такое слово Божие приготовлено будзе. Вообразьте сабе сям'ю мужика, які кахае сваю жонку, носіць яе на руках, прыносіць ёй кветкі, памятае, якія ўсе ўрачыстасці, апякуецца дзецьмі, дапамагае ва ўсіх справах, якія ёсць, вельмі моцна яе кахае. Але гэтая жонка ходзіць смутная. І хтосьці запытаў, чаму, што, можа, ноччу садыст якісьці? Не, не садыст. Што, можа, не кахае, б'е? Не, не б'е. Так чаму яна смутная? А гэта была размова, і яна цягнулася толькі 30 секунд. І пэўнага разу сеў мужик да жонкі і сказаў: «Мы ўжо з тобой знаемся 10 гадоў. Але хочу табе сказаць, што маё сэрца цалкам не належыць да цябе. Бо ёсць дзесьці далёка, у другой краіне, жанчына, якую я калісьці пакахаў». Якая бы ваша рэакцыя была? Хтосьці бы сказаў: «Не, няхай лепей мяне б'е, катуе, но няхай належыць да мяне. Няхай сэрца ўсё ад мяне трошчыцца». Дык вось, гэтая сённяшняя Евангелія пра гэта гаворыць. Каб мы не толькі ў якомсьці маленькім кавалку, але цалкам ахвяравалі сваё жыццё Пану Богу. Чаму затануў гэты вялікі карабель «Титаник»? Маленькі стэрень у штурвал. Каб ён быў вялікі, успели бы павярнуць, бак закруціць і абмінуць эту глыбу. Але аднак затануў. Бо мы ў нашым жыцці там трошкі толькі Пана Бога маем, а потом говорим, што дзесьці топімся, што гэты Бог не смакуе, што гэта вера нас другая. Гэта гэтыя словы, так або не. Езус Хрыстос сёння гаворыць, каб мы сапраўды альбо Бога, альбо проч, тады Бог будзе ведаць. У другом месцы скажа: «Лепей, каб вы былі холодныя або гарачыя. Як будете летнія, я не знаю, што з вами зрабіць». І мы ў нашым жыцці павінны абрацца, сказаць за Панам Богам або проці Пана Бога. І павінны усім сэрцам. І тады гэты наш штурвал будзе Богам. Тады мы адплывем некаторыя справы. Да, можа, дзесьці паранімся, але не затонем. Бо як ударым у глыбу вялікую, то, можа, пойдзем на дно. І мы такія вялікія ў нашым паняцці. Уже нас оттуда ніхто не падніме, который «Титаник», які ляжыць там дзесьці глыбока. Хоць ён прыгожы, вялікі быў. Усе падзіўлялі, калі выплываў. А потом все не знаю, что рабілі. Конструктора этого «Титаника». І гэта ёсць у нашым жыцці, каб мы дзесьці прыпадкова не крыўдзілі другого чалавека, але імкнуліся на розныя спосабы ехаць в якімсь напрамку. Есть такая трошкі смешная прыпавесць, коротенькая, вельмі коротенькая, што один чалавек прыйшоў на чыгуначную станцыю і гаворыць да касіршы: «Дайте мне билет на першы клас, на лепшы, які есть у вас поезд». Она спрашивает: «У якім напрамку?» «А няма розніцы, главное, каб найлепшы». Это і ёсць наше жыццё. Мы хочам зрабіць тое, што найлепшае, за што свет ідзе. Каб хто-нибудь з вас вам запрапанаваў сёння. Вернецеся да хаты, до вас патэлефануе телефон. Скажут: «Ваше жыццё сённяшняга дня зменіцца, будете супербогатыя, будете ісці по улице, все будут вам кланяться, шанаваць. Але ваше жыццё будзе вельмі грэшнае». Хай кожны адкажа, дзе маё сэрца, куды яно бліжэй цягнецца. Ці яно сапраўды цягнецца да гэтага добра, ці можа, аднака, грэх, а грэх то грэх, а то багацце. Багацце сучаснага свету. Гэта і есть гэты адзін напрамак такі. Будзе куда ж, каб толькі прыгожа выглядаць, дастойна. Ці это жыццё не грэшнае, ці якое. Езус Хрыстус звяртае увагу, каб мы былі, як в нашым жыцці не паступалі. Але пробовали, трымаліся таго, што сапраўднае, што Божае, каб мы парушаліся ў нашым жыцці толькі выключна наперад. Вы чулі, што сказана продкам: «Не прысягай фальшыва, а выконвай перад Богам прысягі свае». А я вам кажу: не прысягайце наогул. Моцныя словы. Вельмі часто говорю: можно креститься, нельзя креститься. Не прысягай нівогул. На что? На небо? Небо Божие. На землю? З'яўляецца пасадам Богом. На Иерусалим, чый касцёл, якому належыў? Он Божий. Короля. На что? На галаву сваю? Езус Хрыстус тут не гаворыць прыгожае слова. І можа, тады, як гэтае слова гаварыў, не верыў, што паўстане фарба, што можна будзе волас сабе вымаляваць. У чорны колер або ў зялёны, або ў сіні, не знаю, не ведаю які. Але міма таго, сказаў праўду, бо ты не можаш зрабіць ні аднаго воласа, ні белым, ні чорным. Нават як памалюеш, пафарбуеш, і так адрасце, і так выйдзе колер твой натуральны. Не зробіш яго на пастаянна. А мы дзесьці так у нашым жыцці шукаем, чаго мы шукаем? Што нам патрэбна ў нашым жыцці? Мы так сапраўды павінны імкнуцца, каб пазнаць тое, што для нас добрае. І Бог знае, што для нас добрае. Чаму ў сучасным свеце маладыя людзі у першай чарзе хочуць на пачатак гаворыць: «Мы пажывем на пачатак з сабой, пазнаем адзін аднаго». А цяпер, потом, калі прыйдзе час, через год, 5, 10, можа, возьмем шлюб, а так будем жыць у граху. Чаму? Занікла пакаленне ў сем'ях. Калісьці, як такая дзяўчынка прыйшла бы і сказала: «Я закахалася», бабця прыйшла, абняла бы, расплакалась з этой радости. Эта дзяўчынка бы таксама расплакалася. Мама бы дзесьці пачула, што я закахалася. «Хадзі, дачка, трэба паразмаўляць на сапраўдныя темы, каб ты ведала, як у жыцці паступаць». Бацька бы таксама говорит: «О, бачу яго, так бачу, так, прыгожа». Але заікаецца трошкі, трошкі заікаецца. Прыйшоў бы брат, яшчэ паглядзеў: «О, да, нармальны, але прыщавый весь. Я не кажу, такого прыщавого швагра», сказал бы. Ну і все, одразу скритикували, спустили бы на землю. Та чому яны йдуць, уцікаюць адразу з дому, каб не пазналі, каб бацькі не показали, якая у меня дочка, або які у меня сын? Бо бацькі все про меня знают. Трэба пасці, закрыцца, абмежавацца. Я говорю, мы себе будем пазнаваць, нічога вы не пазнаеце себе. Знаю такую сям'ю одну, хадзіў па калядзе ў Польшчу, в адным из горадаў, і зашоў, захожу, дзяўчына маладая, вся ў слезах. Спрашиваю, што здарылася? Гаворыць, ну, 3 месяца тому назад взяли шлюб в костеле. И в чем причина? Ну, оставил меня. Оказалось, вел двойное жыццё. А сколько вы знались? 8 годов. 8 годов жили с собой. Наконец, говорю, может, справа такая, что это можно уневажнить сужество. Ты не плачь, дома сердце тебе сломал, а и нам все уладкуй эти справы с Паном Богом. А потом в будущем кого-нибудь познаешь, как могла взять еще раз сакрамент сужества. Шлюб у костеле. И начал в такий способ размаўляць, давать надею. А вот 8 годов с собой жили и не познали. Мы так говорим, все познаем. Мы познаем себе. Мы притворяться можем сапраўды 80 годов. А мы один для одного павінны каб познать. Как будто не было якихось тяжкостей, и 2-3 года, и мы уже расходимся, и кто на этом терпит больше? Одна из сторон, якая вельмі моцна закахалася, а по-другое дети. Дети, я потом как бачыць, якая сям'я, як яна развалілася. Якая, што не мае альбо мамы, альбо папы. І трэба такому дзіцяці самому в якийсь спосіб виховуватися, можна сказати, в такий спосіб. Ведаем добра, што для дзіцяці патрэбныя бацькі, каб яго добра выхавалі. Затым, браты і сёстры, просім, каб і мы ў нашым жыцці па-сапраўднаму за наш штурвал имели Бога. Каб наше было так, або не-не, або з Богом, або супраць Бога. Каб мы былі канкрэтнымі, каб мы не былі двуліцовымі. Там дзесьці тут пабожна, там дзесьці смеемся. З касцёла, з Бога, з веры. Альбо з тых, хто верыць, хто ходзіць у касцёл, альбо ў церкву, неважна. Хто які з'яўляецца якімсьці вызнаўцам. Каб мы умелі па-сапраўднаму дацаніць тое, што Пан Езус, тое, што ўсё гаворыць. Усе сённяшнія запаведзі Божыя. Ён чыніць гэта для нас. Хтосьці вельмі моцна сказаў, Аўгустын Паліноўскі калісьці сказаў так: «Перад намі у валадарства небеснае, пра якое тут ёсць гаворка, што будуць хадзіць кругамі, войдуць хто? Алкаголікі». Яны маюць публічны грэх, усе бачаць, ён напіўся, ён там лежаць пад заборам, альбо зарыгаецца, яшчэ прабачце, ласка, такую справу. А мы так прыгожа выглядзім, прыгожа хабіты, сутану маем, пінжакі, сукенкі, а ўнутры у нас там невядома што. Так Пан Езус скажа: «Гробы вы папялятыя». Калі пойдзем на кладбище, прыгожыя магілкі стаяць, мраморныя, дарагія залатыя літары, а там метр пад зямлёю згнілізна і смярдзіць цела, калі людское раскладаецца, смярдзіць вельмі моцна. Страшно. І мы часамі такімі прыгожа выглядзім, але там. Каб мы былі сапраўды так, як з выгляду, так і ў сэрцу. А нам да гэтага можа дапамагчы толькі Пан Бог. І на гэта ёсць Вялікі пост, які мы распачынаем уже ў сераду. Каб мы сабе зрабілі якіясьці пастановы і захацелі нанова яшчэ раз, можа, ухваціцца за плашч Ісуса Хрыста, які праходзіць, і шмат хто яго вытыкае. Каб таксама і нас аздаравіў з нашых цяжкасцяў, з нашых хваробаў сучаснага свету. Амэн. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, І ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін і хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Дзякуючы Богу за Яго дабрыню, узнесем на Яго праз пасрэдніцтва Езуса Хрыста нашыя малітвы за святы Касцёл, каб усіх людзей Ён давёў да святла Божай праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За народы, якія церпяць ад унутранага канфлікту, каб яны знайшлі духоўныя сілы для дасягнення сапраўднага паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб яны знайшлі сілы, патрэбныя для распачацця новага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто ўжо пакінуў гэты свет і перайшоў у валадарства. Асаблівы спосаб просім за Леона Каляду, каб добры міласэрны Пан прабачыў яму правіны і прыняў у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб мы ўмелі дзяліцца радасцю і спакоем, якім нас адорвае Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, наш Стварыцель, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы былі годныя сузіраць Тваю хвалу ў вечнасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Раздадзены спеўніках нумар 58. Натхніся на Ісуса і благаславі мяне, натхніся майго сэрца і ачысці. Хай Твой Дух Святы напаўняе мяне. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, міласэрны Божа, няхай гэтая ахвяра нас ачысціць і адновіць, і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Тваю волю, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Бо гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і паслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, пра Леона і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам, благаслаўлёным Міхалам Сапоцька і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, а на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які адпускаеш усе грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш усе грахі, змілуйся над намі, о, змілуйся. Баранку Божы, які адпускаеш усе грахі, дай нам супакой, о, дай нам супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. У рознакаляровых спеўніках нумар 21. Я посадил Иисус святый. Гордые зеркалы, Варшавы, славы. На фасаде один Иисус святый. Гордые зеркалы, Варшавы, славы. Молимся. Узмоцненыя дарам Эўхарыстычным, просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы сённяшнія трэцяй нядзелі месяца, так званыя інвестыцыйныя, усе ахвяры, складзеныя на будову, за якія шчыра дзякую. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны, запісвацца можна ў закрыстыі. Калі хто жадае маліцца на ружы ружанцовай, звольнілася адно месца, так што хто першы, той успее запісацца. Што такое ружа ружанцовая? Это да кожнай ружы ружанцовай прыналежыць 20 чалавек. Паводле таямніц усіх частак ружанца, усяго 20 таямніц цэлага ружанца. І аднаго чалавека не хапае, каб маліўся там адной таямніцай ружанца. Не цэлым ружанцам, а кожны дзень адзін дзесятак ружанца. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Яшчэ адна вялікая радасць: на гэтым тыдні, 18 лютага, распачынаем пост вялікі, Серада Стральцовая. Будзем благаславіць попел, якім будзем пасыпаць нашы головы на знак перамены нашага жыцця і паводзін. У гэты дзень абавязвае сціслы пост і ўтрыманне ад мясных страваў. Святыя імшы адбудуцца тройчы: у 8, у 15 і ў 19. Кожную нядзелю Вялікага поста у 10:30 спяваем песні жальбы. Кожную пятніцу сардэчна запрашаем на святую імшу а 19 гадзіне, пасля набажэнства крыжовага шляху, якія правядуць суполкі нашай парафіі. 20 лютага, ў бліжэйшую пятніцу, ружа ружанцовая, 27 Маці ў малітве, 6 сакавіка так званыя маргарыткі, або іначай тыя, хто моляцца за святароў. 13 дзеці, 20 сакавіка моладзь, 27 суполка абароны жыцця, таксама суполка, якая моліцца за душы ў чыстую церпячыя, і 3 красавіка, гэта Вялікая пятніца, як заўсёды, мужчыны. Рэкалекцыі велікапосныя ў нашай парафіі адбудуцца з 27 лютага 1 сакавіка. Духоўныя практыкаванні правядзе ксёндз Андрэй Лысы, хрыстусовец. Это так звана прыналежнасць да ордэна, не? Як самі міхаліты мы, але там сёстры дамініканкі, або яшчэ якісь ксяндзы салезіяне. Гэта азначае прыналежнасць да ордэна, не да якойсьці там секты. Бо хтосьці прыйдзе, подумае, секта якаясь. Не. Гэта пробашч парафіі святого Яна Евангеліста ў Мінску. 27 лютага, ў пятніцу, святыя імшы ў 15 і 19, пасля імшы ў 19 крыжовы шлях, 28 у суботу ў 15 і ў 19 і 1 у нядзелю, так як кожную нядзелю, у 9, у 10:30, у 12 і ў 19. Ахвяры, собранные ў пятніцу і ў суботу, будуць предназначеныя для айца рэкалекцыяністы. Дзякую за ахвяры на будову, на супольную індывідуальную малітву, спеву, праўды літургічны, прыбіранне капліцы, катэхетычныя экзамены і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей, за тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя. Можна нас і за нас, кожнага даручаючы паасобку апецы Маці Божай Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце гэтыя апошнія дні перад Вялікім постам, называецца днямі карнавалу, так што адпачывайце, весяліцеся, радуйцеся, каб потом было што спатыкацца. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, Якія нас будучуюць па свеце. Памолімся за Леона і за нашых блізкіх памерлых. Анёл Панскі звеставаў Пані Марыі. І зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, усемагутны, вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашае сэрцы Тваю ласку, каб мы пазналі праз дабрыню Тваю і змартвыхстання праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае няхай спачыванне. адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. У рознакаляровых нумар 13. Сэрца маё не ўзвышаецца, і вочы не ганарацца, не ганюся я за вялікім, дзівоснае мне не карацца. Сапраўды спакойна і ціха зрабіў ты душу маю, як немаўля на грудзях тваіх. Вось я перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць. Пане, сэрца маё не ўзвышаецца, і вочы не ганарацца, не ганюся я за вялікім, дзівоснае мне не карацца. Сапраўды спакойна і ціха зрабіў ты душу маю, як немаўля на грудзях тваіх. Няхай будзе пахвалёны. Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае цела.